Александр Шырын – выдатны прыклад увасаблення слова «тата» ва ўсіх яго сэнсах. Ён бацька двух цудоўных дзяцей. Александр паўнавартасна уключыўся ў ролю аднаго з бацькоў ужо з першых месяцаў жыцця сына, бо пайшоў у дэкрэтны адпачынак. І цяпер тата водзіць дзяцей на секцыі, заплятае касішкі дачцэ, забірае з садка і дапамагае з домашнім заданнем. Конечно, как любому родителю, со своими детьми хотелось бы проводить времени намного больше. Но все равно стараемся каждую свободную минутку им уделять. Мы очень любим путешествовать. Путешествовать по нашей красивой и необъятной стране. Мы недавно ездили в такой замечательный город-герой Брест, посетили Беловежскую пущу. Наши дети посмотрели эту первозданную красоту белорусской природы, посмотрели животных. Тата – гэта апора, абаронца, сябар і прыклад для пераймання. Александр лічыць, што бацька павінен быць прыкладам ва ўсім. А лепш за ўсё пра тату могуць сказаць яго дзеці. Папа сильный, умный, любимый. Мой папа герой, он очень сильный, мужественный, ответственный и понимающий. Сям'я Шырыных аддае перавагу актыўнаму баўленню вольнага часу. Вось і сёння Александр з сынам сталі ўдзельнікамі спартыўнай гульні «Тата-зала». 15 сем'яў, 3 каманды і 8 займальных конкурсаў. Сапраўднае свята спорту і сямейнага адзінства. У нас первый областной этап, но я думаю, нашу такую инициативу могут перенять и в других областях. Вообще мы планируем, чтобы такие зональные этапы в районах прошли вот в рамках недели родительской любви, много где в регионах прошли папы-залы. Ну а мы решили собрать в городе Ветке наших самых достойных и активных пап. Пераможцы атрымалі заслужаныя прызы, а ўсе ўдзельнікі і іх групы падтрымкі зарадзіліся добрым настроем і правялі час з блізкімі. Дзень бацькі – выдатная нагода яшчэ раз сказаць дзякуй нашым татам за іх любоў, клопат і падтрымку. Вікторыя Шахварстава, Михаил Синицын, Уладзіслаў Казлоў, тэлерадыёкампанія «Гомель».